такое прыгожае намаляваць, каб Яначцы спадабалася? Папараць кветку я ўжо маляваў, прыйшлася ёй да густу. Чым жа на гэты раз яе ўразіць? Не падкажаце, дарэчы? Прывітанне, сябры! Касмічнае прывітанне, Буслік. Добры зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Рады бачыць цябе, Эліна. Цудоўна, што ты завітала да нас. Дзякуй, Буслік. Столькі фарбаў, а ліст чысты, няма натхнення. Ты бачыш наскрозь, Эліна. Сапраўды не магу прыдумаць, што б такое дзіўнае намаляваць Яначцы ў падарунак. Не падкажаш ідэю, а? Нешта дзіўнае трэба. Ага, чароўнае, незвычайнае, не проста там што якое, а ах, ух, о, разумееш? Разумею. Зараз прыгадаю, якія у вас, зямлян, ах, ух, з'явы бываюць. Прыгадаеш? Так, у Зорнай акадэміі мы праходзілі незвычайныя з'явы на планетах Сонечнай сістэмы. Зямля, хвіліначку. Цікава, што вы там вывучалі пра нашу планету. Вясёлка падыдзе? Яшчэ як! І чаму я не падумаў пра вясёлку? Абавязкова спадабаецца Яне. Дзякуй, Ліна. Рада дапамагчы. А давай разам маляваць. Давай. Толькі папярэджваю, я малюю непрафесійна. Не страшна, я таксама толькі вучуся. А ты бачыла, як выглядае вясёлка? Дарэчы, на вашай планеце бываюць вясёлкі? На вялікі жаль, на нашай планеце не. Але мне выпадала шчасце убачыць вашу вясёлку. Яна такая чароўная і дзівосная. Так, казачная прыгажосць. Што ж, пачнем маляваць з чырвонай фарбы? Давай. А ты ведаеш, Буслік, чаму у вас з'яўляецца вясёлка? Чаму? Не ведаю, але я прыкмеціў, што яна звычайна з'яўляецца ў небе пасля моцнага дажджу. Дождж сціхае. На небе праступаюць блакітныя прасветы, праз якія праскоквае сонечны прамень. Яшчэ падаюць апошнія буйныя кроплі дажджу, як нечакана на небе з'яўляецца вясёлка. Ой, менавіта так і адбываецца. А хто стварае вясёлку так хутка і прыгожа? Ты бачыла, Эліна? Сонечны прамень і вада. Праўда? Менавіта так, бо вясёлка — гэта і ёсць сонечны прамень. Ён праходзіць праз кроплі вады, праламляецца і адлюстроўваецца на небе у выглядзе вялікай рознакаляровай дугі. Дык гэта сонечны прамень з кроплямі дажджу будуюць вясёлку. Ну і майстры! А што мяне яшчэ больш уразіла на вашай планеце, гэта з'яўленне дзвюх вясёлак адначасова. Я таксама аднойчы бачыў такое. Адна вясёлка была ярчэйшая, другая бледнаватая. Гэта бывае тады, калі сонечны прамень двойчы адлюстроўваецца ў кроплях вады. О, ты столькі ведаеш пра вясёлку. Добра вучылася ў Зорнай акадэміі. Да таго ж я захапляюся дзівосамі вашай планеты. Між іншым, чырвоная дуга гатова. Наступная жоўтая. Не, Буслік, аранжавая. Але я такога колеру ў цябе не бачу. Што рабіць? Ой, гэта не праблема. У нас ёсць чырвоная фарба і жоўтая. Не разумею. Нам патрэбна аранжавая. Мы яе зробім. Трэба на палітры змяшаць чырвоны колер з жоўтым, калі ласка. І атрымаецца аранжавы? Паспрабуй і ўбачыш. Відаць, гэта вы не вывучалі ў Зорнай акадэміі. Не вывучалі. Буслік, атрымаўся аранжавы. Ты валодаеш суперведамі. Што ты? Проста займаюся ў мастацкім гуртку. Там нам паказваюць розныя хітрыкі з колерам. Калі ты не супраць, я б наведала ваш таямнічы мастацкі гурток. Калі ласка, далучайся. Наступная дуга вясёлкі жоўтая. Так, жоўтая, як сонейка. Эліна, а калі ты назірала за нашай вясёлкай, ты не спрабавала па ёй прайсці ці хаця б дакрануцца да яе? Не, Буслік, гэта немагчыма. Нават табе з касмічнымі здольнасцямі немагчыма? Немагчыма. Пасля жоўтага які колер ідзе? Зялёны. Вось, калі ласка, зялёная фарба. Ведаеш, а я кожны раз, калі бачу на небе вясёлку, мару даляцець да яе. Здаецца, што яна недалёка. Гэта толькі здаецца, што вясёлка недалёка. Насамрэч, наколькі да яе набліжаешся, настолькі яна ад цябе аддаляецца. Шкада, а я хацеў стаць якраз пад вясёлкай і загадаць жаданне. Тады яно абавязкова здзейсніцца. Няпэўны спосаб, недасканалы. Пасля зялёнага колеру ідзе блакітны колер. Не бачу такой фарбы. Блакітнай няма, але ёсць сіняя фарба і белая. Намёк зразумела. Другі твой сакрэт з мастацкага гуртка. Так, у сінюю фарбу дадаем крыху белай і атрымліваем блакітную. Які прыгожы блакітны атрымаўся. Любата. Ой, давай, малюй. Ой, прыгожа. А пасля блакітнага, гэта я добра ведаю, ідзе сіні колер вясёлкі. Сапраўды? А цікава, Буслік, якое ты хацеў пад вясёлкай загадаць жаданне? Ой, навучыцца прыгожа па-мастацку чытаць. Што ж, самы дзейсны спосаб ажыццявіць гэтую мэту — больш трэніравацца і больш чытаць. Мы на нашай планеце так і робім. Вынікі цудоўныя. Ой, я паспрабую, Ліна, дзякуй. І засталася апошняя дуга нашай вясёлкі. Ой, фіялетавая. А такой фарбы ў цябе таксама няма. Зараз будзе, змешваем чырвоную і сінюю фарбы. Зараз, зараз. Атрымліваем насычаны фіялетавы. Брава чараўніку Бусліку! І выткалі вясёлку, вясёлку весялуху, і зяючы пасёлку яна ўзышла з-за лугу. Сем колераў гарыць у ёй, пералічы і ўсе засвой. Чырвоны, аранжавы, жоўты, зялёны, блакітны, сіні, фіялетавы. Сем колераў, як сем прыгод, вясёлка тчэцца з іх штогод. Ой, Буслік, як цікава і весела з табой маляваць. І мне, Еліна, прыгожа атрымалася. Дзякуй за дапамогу. І табе дзякую, Буслічак. А зараз глядзім мультфільм. Ай, што ж, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і ў ложачкі спаць. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных вам падарожжаў да вясёлак у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы.